Што? Мы замовілі ў Белавежскай пушчы за 150 рублёў. Давайте поглядим. Салат из качки и карамелизированного винограда. Тут у нас пельмени з оленины. Тут у нас бульбачка с соусом. Далее у нас теплый салат з оленины. І я яшчэ не памятаю чым, чымсьці вельмі цікавым. Цудоўны боршч з сапраўднымі беларускімі бутербродамі і смятанкай. А гэта у нас курачка з бульбачкай у часнычна-медовым, калі не памыляюся, соусе, апельсинам і... Окей, сябры, мы пачынаем з салата з качкі. Я хочу взять адразу і качку, і виноград, і, магчыма, что-нибудь тут з соусом. Гэта такая добрая палянвічка. Я б не сказала, что это прям вау. Яшчэ дуже холодны, ён прям, нібыта яго дасталі вось з маразілачкі. Але вінаград вельмі смачны, так што я, напэўна, паставлю дзесьці шасцёрку. Окей, спрабуем гэту цудоўную курку. Вось гэта вельмі смачна, праўда. 10 з 10. Яшчэ з бульбачкай. Зайдзі как себе домой, правда. Гэта вельмі смачна. Ой-ой-ой, ребятушки, ё-моё. Альбо я вельмі голодны, альбо гэта вельмі смачна. Я б сюды цытрынкі бы дадаў. І просто супер, просто супер. Сколько ты даешь гэтаму боршчу? Борщику десяточка. Не, десяточка. Пельмешки з оленины. Зелененькое шпинатное тесто, но я так разумею, что это. С сметаночкой. Ну-ка, давайте. Добренькие, але трохі пресноватые. Ну, на восьмерочку в целом. Я счастливый. Давайте кушать. Так, спрабуем аленіну. Смачна. На дадзены момент я ставлю 8 з 10. Гэта у нас бульбачка па-вясковаму. Ну, 5. 5. Мы зусім згадалі, што не паказалі вам магчымыя дэсерты. Таму дазамовілі вось такі цудоўны маркоўны торцік і чызкейк. Давайте паспрабуем. Гэта разнос, ребята. Гэта правда разнос. Мільён з 10. Давай пока что. Пятерочка максимум. Не больше. У выніку нам усё спадабалася, акрамя гэтага чызкейка і наяўнасці стэйка зубра ў меню. Як вы думаеце, наколькі гэта этычна такое гатаваць? Напішыце ў каментарах, а мы пойдзем далей.